Польскі памежны пераход Тэрэспаль адсюль да Берасця не болей за 12 кіламетраў. І гэта апошні дзейны пункт пропуску для грамадзянскага транспарту на беларуска-польскім памежжы. Пасля закрыцця на мінулым тыдні пераходу Бераставіца-Баброўнікі сюды скіравалася частка аўтамабільнай плыні. Ва ўсялякім гэта сцвярджае беларускі памежны камітэт. Праўда, неўзабаве Польша можа цалкам закрыць мяжу з Беларусю на замок. Планы польскага ўраду гарачая тэма ў кіроўцаў на тэрэспальскім пераходзе на камеру са зразумелых прычынаў гатовыя выказвацца не ўсе, хоць у большасці сваёй не ўхваляюць такой захады. Як і не падзяляю думкі, што гэты крок будзе мець плён ці хоць трошкі суцішыць і раз'юшнага Лукашэнку, які цалкам развязаў рукі сілавікам і чыноўнікам. Я так myślę, że bardzo źle to zrobię tylko dla... Лічу, гэта будзе вельмі дрэнна толькі для простых людзей, не для нашага ўраду, не для нашых міністраў. Дыпламаты як ездзілі, так і будуць ездзіць. Простыя людзі не будуць мець шансу, каб з'ездзіць у Польшу і набыць удвая танней прадукты. Зрэшты, нягледзячы на заяву прэм'ер-міністра Польшы Матэуша Маравецкага ды пацверджанні сур'ёзнасці намераў закрыць мяжу з Беларусю ад прэс-сакратара польскага міністэрства замежных справаў Лукаша Ясіны, падаецца, на гэты конт пакуль няма рашэння. Выданне «Жэч Пасполіта» прыводзіць скептычнае меркаванне, як зазначана асобы набліжанай да кіруючых колаў, пра тое, ці добрая ідэя заляваць Беларусь з боку Польшчы. Трэба шукаць спосабы рэальна ўдарыць па рэжыме Лукашэнкі, стварыць праблемы людзям вакол яго. Аднак нельга закрываць краіну, бо людзі адтуль павінны прыехаць і паглядзець, як выглядае нармальны свет. І пакуль пытанне з тэрэспальскім пераходам адкрытае, некаторыя ставяцца да сітуацыі з гумарам ці проста не бачаць іншага выйсця. Что вы? Дома работать? Але ахвочых жартаваць усё ж няшмат. Праблемы і нязручнасці, якія ўжо паўсталі перад кіроўцамі тут, на пераходзе ў Тэрэспалі праз закрыццё баброўнікаў, ні ў кога не выклікаюць смеху. Бадай найбольш гэта адчулі гарадзенцы, бо цяпер ім даводзіцца выбіраць ці то літоўскі кірунак, ці то берасцейскі, а гэта патрабуе большых выдаткаў і намаганняў. Это на самом деле очень печально, потому что мы сейчас едем с Белостока, и даже разница в километраже, то есть там 40, тут 200, поэтому даже по деньгам выходит очень проблематично. Я вообще раньше ездил через Бобровники, но закрыли и стало так неудобно это все. Это лишний километраж ездишь, потому что я в Воинской области. Вот. Ну, неудобно, скажем так. Плюс я еще сюда ехал, тоже сюда же. Это я сутки стоял на границе. На павелічэнне часу чакання скардзяцца ўсе. Як распавялі кіроўцы, раней мяжу можна было праскочыць за 2 гадзіны. Цяпер жа ўдачай лічыцца, калі пераход зойме не болей за 8-10 гадзінаў. І звязваюць яны гэта не толькі з павелічэннем аўтамабільнай плыні, але і са штучным зацягваннем правярання і афармлення з польскага боку. Пограничники и таможенники вот не хотят так нормально пропускать, работать в Польшу, в эту сторону. В обратную сторону нормально работает, а в сторону Польши очень плохо. У такіх умовах шмат у каго здаюць нервы, таму канфлікты між кіроўцамі цяпер не рэдкасць. У асноўным яны здараюцца праз спробы ўклініцца ў аўтамабільную чаргу. Гэтак на нашых вачах адбылося некалькі здарэнняў. Заехал? Да. Акурат гэта прывяло да таго, што мужчыне, які намагаўся не прапусціць нахабнага кіроўцу, распылілі ў твар газавы балончык. Усяго за некалькі кіламетраў ад пераходу польскае мястэчка Тэрэспаль, ціхі правінцыйны гарадок. Сюды ездзяць беларусы па дробныя пакупкі. Каб набыць штосьці больш грунтоўнае, тэхніку ці тыя ж аўтамабільныя запчасткі, трэба ўжо ехаць у Белую Падляску ці Беласток. Да такога гандлёвага турызму мясцовыя ставяцца досыць спакойна, як і да магчымага закрыцця мяжы з Беларусю. Маўляў, гэта не моцна адаб'ецца на спакойным і павольным жыцці Тэрэспалю. Такіх мястэчак, як памежны Тэрэспаль, шмат і ў Беларусі. Вузкія вуліцы, абапал якіх збольшага прыватная забудова, дробныя крамы і людзі, што добра ведаюць адно аднаго. Праз Тэрэспаль праходзіць еўрапейская траса Е30, якая звязвае ўсход і захад. Вакол гэтай магістралі раскіданая інфраструктура, якая прыносіць які-ніякі прыбытак. Жыве мястэчка і за кошт абслугоўвання памежных аб'ектаў ды малога бізнесу, які мясцовыя вядуць у тым ліку з беларусамі. Напрыклад, здаюць ім пад склады гаражы і павільёны. Вось толькі знешні горад не назавеш заможным. Таму ў разуменні мясцовых жыхароў закрыццё мяжы можа стаць эканамічнай стратай.
Cały wschód upadnie. Cały wschód utrzymuje się z granicy. Цэлы ўсход падзе, увесь усход жыве за кошт мяжы. Крамы, моладзь ездзіць у школу з Беларусі ў Польшчу. Не ведаю, можа будзе нейкі транспарт. А чого я маю замкнути? А чаму яе павінны закрыць? Навошта? Няхай ездзяць, няхай яны таго. Закрыюць мяжу і гандлю не будзе, і канец бізнесу. Аднак не ўсе мясцовыя прытрымліваюцца такой думкі, хутчэй ухваляюць рашэнне ўраду адмежавацца ад Беларусі ў асноўным з палітычных прычынаў. Niech będzie zamknięta. Няхай будзе закрытая. Бо яны там нелегальна гандлююць і ўсё на гэтым. I koniec na tym. Granicę trzeba całkiem zamknąć. Мяжу трэба цалкам закрыць. Гэта тэрарысты. Атакуюць нас. Зусім закрыць і будзе спакой. Ja was też żałuję. Мне вас шчыра шкада, не? Ну, бо вы таксама добрыя людзі, але трэба закрыць і супакоіць Пуціна. Сярод рэдкіх мінакоў на тэрэспальскіх вуліцах трапляюцца і беларусы. То пускай закрывают. Что политзаключенные все вышли у нас. У нас уже очень много их. А так, я думаю, что не надо закрывать. Если освободят, то пускай границы будут открыты. Надо дружить. Я так думаю. Адметнасць пераходу на Берасцейшчыне ў тым, што для грузавога транспарту існуе асобны пункт Кукурыкі за 18 кіламетраў ад Тэрэспальскага. Таксама апошні з яшчэ адкрытых на беларуска-польскім памежжы. Цяпер тут можна пабачыць чаргу з фураў, што пачынаецца задоўга да самого пераходу. Каб праз іх вялікую колькасць на трасе не ўтваралася затораў, грузавыя аўты разбітыя на дробныя групы на некалькіх адрэзках дарогі. Уначы іх рух рэгулюецца блокпастамі паліцыі. Паводле сайту мытнай службы і памежнай аховы Польшчы час чакання фуру ў чарзе на афармленне сягае 37 гадзінаў. Вчера вечером стало 7 часов вечера. До границы было до перехода 16 километров. И как долго, думаете, будете стоять? Ну, еще, думаю, до завтрашнего утра будем проходить границу, как минимум. И так всегда? Ну, не всегда. Часть последний так обычно. Перед Новым годом было много колеек большая. И сейчас опять началось. То, что закрыли Бобровники. На закрыццё памежнага пераходу ў Баброўніках адрэагавалі ўлады Беларусі, абмежаваўшы ўезд цяжкавым аўтамабілем і цягачам, зарэгістраваным у Польшы. Толькі памежным пераходам Кукурыкі-Казловічы. На думку нашага суразмоўцы, гэта прывядзе да яшчэ большага абвастрэння канфлікту. Ну, машины перестанут ездить. Ну, получается, не будут белорусские сюда ездить, польские туда их не будут. Вообще полностью границу закроют. Кіраўнік МЗС Польшы Марыюш Камінскі паабяцаў, што польскі бок прыменіць аналагічнае абмежаванне ў дачыненні беларускіх перавознікаў. Аднак гаворкі пра закрыццё пераходу цалкам пакуль не вялося. Напярэдадні сакратар Міністэрства інфармацыі Рафал Вэбер супакойваў польскіх перавознікаў, што пераход Кукурыкі працягне сваю працу. Марыля Дакуцька, Белсат.